Чэшская тэлевізія прадстаўляе серыял «Пацукі». Лохнесская пачвара. Далёка на Маравіі, пасярод валасскага каралеўства, на невялікім сметніку каля Візавіц жылі два пацукі. Я, Губерт, і Годан. А з намі гіпсавы карузлік Людвік і Эдік, паддоследны пацук з Прагі. Жылі мы ў ваўтыльных шуфлядах старой швейнай машынкі з відам на пыласос. Раніца была, як усе астатнія, пагодная, пасля дажджу. Як выспаўся? Годан. Добра, сёння будзе добрая бачнасць. Тут пішуць, знайдзіце пачвару ў возеры Лохнес. Во дзе быў бы клас. Мы б былі першымі ў свеце. Колькі лужынаў, Губерт. Вядома, уначы быў лівень. Зерні на тыя начоўкі. Начоўкі? Дзе? Сфокусуйце мяне. Фокус. Гэта ж возера Лохнес на паляванне. Эдік, на нашым сметніку пачвараў няма. Толькі не ў нас. Ну, як хочаце, я праслаўлюся адзін. Усяго. Шчаслівага палявання, Эдік. І пільнуй Людвіка. Ну, вось мы і тут. Не бойся, Людвік, нічога з табой не здарыцца. Вылазь, пачвара. Глядзі, карузлік. Ну, Людвік, зробім здымак, усё здакументуем. Эдік ужо фотоапарат рыхтуе. І прынаду. Якую прынаду? Я яму дам прынаду. Не бойся, Годан, там ніякай пачвары няма. Бедны Эдік, нічога ён не знойдзе, праўда? Пачакай, у мяне ідэя. Ну, выкапаная лохнеская пачвара. Цікава, што пра яе скажа Эдік. Усё марна. Не прынада, а абы што. Нікога нідзе няма. А вось і яна. Трымайся, Людвік.
На мо твою! Лохнесская пачвара трымціць ад страху. Во дзе сітуацыя. Губерт, я ўжо трымаць не магу. Я таксама годан. Я мушу гэта зняць. Ну во! Выбачай, Эдик, не крыўдуй. Не крыўдую. І вяртаю вам Людвіка. Змайструйце новую. Чаму б не? Паспрабуем. Цудоўна! Малайцы! Сапраўдная лохнесская пачвара. Зараз сфотаграфую. Такім чынам, урэшце, Эдик сфотаграфаваў такі сваю пачвару. Хай ён не першы ў свеце, але на сметніку, прынамсі, дакладна. Дабранач. Мы, пацукі, зусім не хамякі. У нас і выгляд неабыякі. Апроч хвастоў, вусоў і кіпцяў ёсць. А шчаціненая поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй. Адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы, пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.